вітанне, шановныя сябры, аматары беларускай гісторыі. Сёння я вас запрашаю вельмі цікавае падарожжа па гісторыі чэхаславацкай фортыфікацыі міжваеннага часу на мяжы з нацысцкай Германіяй. Я давно збіраўся зрабіць адзін з сюжэтаў, якраз прысвечаны менавіта гэтай тэме. І вось зараз ва Вроцлаве такая магчымасць мне прадставілася. Тэма сапраўды вельмі цікавая, і яна дае адказ на вялікую колькасць пытанняў міжваеннага часу. Ну і ўвогуле цікавы сам момант фортыфікацыйнага будаўніцтва Чэхаславацкай рэспублікі міжваеннага часу. Гэта вялікія грошы, вялікія ўкладанні, гэта добрая падрыхтоўка, гэта праца французскіх фортыфікатараў, вот эти подсказки для своих чехословацких коллег. Ну и жудаснае выпрабаванне ў канцы 1930-х годов. Глядзіце, подписывайтесь на гісторыю побач, ставьте абавязкова лайки. Я спадзяюся, што мы ўрэшце-рэшт назбіраем першую 1000 субскрыбентаў ці подписчикаў. Ну і, зразумела, дзяліцеся гэтым і іншымі відэа са сваімі сябрамі, знаёмымі, блізкімі. Бо гэта наша гісторыя, тая гісторыя, якую трэба паважаць і шанаваць. Эту гісторыю варта ведаць. Гісторыя, якая заўсёды побач. Шановні сябры, мы выходим на станцыі Кудова-Здруй. Нас сустракае дождж. Гэта апошняя станцыя перад Чэхіяй сённяшняй. А да вайны гэта была мяжа паміж Польшай, паміж Германіяй і паміж Чэхіяй. Вось такая цікавая гісторыя. Вас бы глядзелі. А вось, шановныя сябры, станцыя Кудова-Здруй. Гэта сёння Польша, а да вайны гэта была Германія, Трэці рэйх, і называлася Бад Кудова. Ось такая цікавостка, якую варта памятаць. А мы зараз рухаемся ў адваротны бок, вось туды, бо там якраз і Чэхія, а даваенная Чэхаславакія. Будзем перасекаць мяжу і вывучаць чэхаславацкую фортыфікацыю даваенную. Ось, шановні сябры, знаходзімся побач з мяжой. Тут бачыце касцёл нараджэння Святой Марыі Панны. Як прям у нас у Заслаўі ці ў Ракаве там. Але гэта зусім далёка ад той мяжы, але блізка да сучаснай польска-чэшскай мяжы. І мы ідзем наперад. Вуліца Слоная, Кудова-Здруй.
Ось, шановні сябри, ішли ми там ось екологічною тропою, і тут прийшли у Чеську Республіку. І вельми просто, і вельми легко. Ось така тут зараз межа. Ось, а там якраз уже познака, що це Rzecz Pospolita Польська. Ось, бачите, ось така цікавостка. Нічим нагадує довоєнну советсько-польську межу. Хоча зараз познак там нема під Мінськом, ну але ж ось така історична межа, вона залишилася. Ну і ось бачимо, туди вже якраз Чехія. І ми зараз туди накеровуємося, щоб вивчати історію чехословацьких умацувань у періоду 30-х років. Наші високі розвиваються. Ну і ось таким чином ми пересекли польсько-чеську сьогоднішню межу і знаходимося вже у сьогоднішній Чехії, довоєнної Чехословакії. Накеровуємося зараз ось туди, щоб вивчати цікаву, маловідому історію міжвоєнного 20-годдя, зв'язану з фортифікацією. Вельми цікаво, йдемо наперед. Ось бачите, шановні сябри, вон уже перша огневая кропка. Причому саме цікаве, що вона модифікована, і ми зараз спробуємо туди трапити, внутрь, поглядіти. Ось. Вельми класно, що це близько від межі. Ну, зрозуміло, що це близько від межі повинно було знаходитися. Але і для нас так само, тих, хто переходить це пішу, іде, це досить добре, що ми ось так пройшли і побачили цю огневу кропку. Бачите, вона, зараз побачите, вона з броньовим куполом назиральним, як у польських даках. Ну і там бачимо надпис «Музей». І це не артилерійський полкопанір. Це якраз кулеметная огневая кропка. Ось. Такая вельми цікава история здесь. На ход. Нынешняя Чехия, довоенная Чехословакия. Ось бачите, шановні сябри, ми тут зараз пройшли. Ось проходимо тут. Ну, шановні сябри, ми трапили в цей дак і бачимо здесь якраз історія Чехословацької армії у міжвоєнний період. Ось бачимо різні форми. Тут якраз бачимо, наприклад, французькі елементи уніформи, хоча дуже Чехословакії. Здесь вже йде міжвоєнний період часу. І ось чехословацька форма. Якщо пам'ятаю, таку форму ми бачили у Мінську на виставі про чехословацьку армію, організованій амбасадою. Ну і ось австро-венгерська уніформа. А тут ось історія чехословацької армії у період з 18 по 45 год. І ось бачите, то, що Федор зараз захопився, тут якраз зброя чехословацька. Бачите, цей самий знакомитий кулемет, легкий кулемет ЗОР-26. І ось тут уже тяжкий кулемет якраз для фортифікаційних збудувань, у обліку використовувався. Да? Ось така цікавостка. Кулемет ЗОР-37, 37, кулемет ЗОР-26, бачите, тут і все це. Ну і ось вся эта зброя. А это бренд, знакомитый британский бренд. Ось он тут есть. Бачите, тут история чехословацкого войска. Ну тут уже макеты идут бронетехники нацистской Німеччини. Самолеты. Přítelem
А от, шановні сябри, от так виглядала якраз амбразура. А тут зараз зроблений ось такий зал для показу. Nejprestižnější postavení zaujímalo letectvo, třeba že jej tvořilo jen 6% počtu. Ну і ось історія гэтага умацавання. Я про яго вам розкажу, коли ми вже вийдемо адсюль. Ну ось, насамрэч, тут вона написана. І тут саме головне, як адбывалася рэканструкцыя гэтага даху, насамрэч, можна сказати, кулеметного полка Панера. Ось, шановні сябры, бачите, вот тут такая омывалька, а вот здесь вот якраз знаходилася каналізація і туалет. Ось бачимо гэтый об'єкт. Тут ось заховався так. Ось така цікава історія. Rozpryvné reagovat na vývoj vojensko-politické situace zajistilo tehdy v československé armádě bez nadsázky světovou proslulost, jejíž ohlas je patrný do. Ну, а шановні сябри, бачимо, як виглядає амбразура. Ось чехословацький жовнір, якраз для кулемета. Тут от є ще одна амбразура, тут уже здвоєний некий кулемет стоїть. И тут вот легкий кулемет, видовочно для того, как оборонять уваходную браму. Ну, ось так виглядала уніформа чехословацького жовніра в 30-е годы. Это славная знакомитая каска. А ось тут офицер чехословацкого войска 30-х годов. Шановні сябри, бачимо довоенные шильды чехословацкие, помешники. И ось тут показано бои супроть разных пронемецких отделов. Бачимо тут якраз товариш со свастикой. І тут бачимо забитого чехословацкого помежника, а другий ось відбивається. Помежна тематика, вона повсюди має актуальність і цікавість. Ось бачимо якраз напади на помежні будинки. Ось 38-й год, вельми тяжкий. Ось бачите, Бреслав, Вроцлав мы приехали, и ось тут мы находимся. Это якраз Мюнхенская змова 1938 года, вы бачите. Это уже борьба супротив нацистов, это якраз уже оккупация и период борьбы супротив оккупантов. Стенд британский. Ось бачите, про заховання історії. Тут от Чехія, і тут показано, як розстріляні в 1945 году, 9 травня 1945 года эсэсовцы расстреляли червоноармейцев. Тут у будинку Митні 19 червоноармейцев. И чехословацкого полковника Пульпана. Это досить жудасный момент, конец войны, 9 травня. И про это заховывается история тут у Чехии. Ось, будь ласка. Ось вам, шановні сябри, наход і помник советским жовнірам, які 9 травня 1945 года загинули тут. Я вам рассказывал про эту историю. Были забиты эсэсовцами. Здесь у день перемоги, бачите, это вельми важный момент. Ось, шановні сябри, кулеметний дак тут у наході музифікований, зроблений сапраўды в шиковному форматі, вельми доступним для наведвання. Гэта і музей, гэта і цікавыя залі, які зроблены у розных вось менавіта казематах гэтай агнявой кропкі. Гісторыя вельмі цікавая. Пабудавалі ў канцы 30-х гадоў чэхаславацкія інжынеры, зразумела, з вялікай колькасцю ўплываў бачна і французскіх, і еўрапейскіх. Вось напісана шруб НС-82 Бжезінка. І насамрэч мы туды накіроўваемся, гэта наступны аб'ект. А гэты аб'ект вось асобны кулямётны дак, які ў 1938 годзе занялі чэхаславацкія войскі. Тут яны знаходзіліся, і яны былі гатовыя даць адпор немцам. Но потым здарыўся ганебны мюнхенская змова, калі, на жаль, вырашылі задобрыць Гітлера коштам Чэхаславакіі і аддаць судзецкія землі, вось гэтыя памежныя побач з Германіяй, нацыстам. І вось гэтыя дакі якраз знаходзіліся
побач з мяжой з Трэцім рэйхам, побач з Брэслау. Ужо ў 1938 годзе восенню чэхаславацкія войскі пакінулі гэтыя ўмацаванні, пакінулі гэты дак, напрыклад, у Находзе, а ўжо ў сакавіку 1939 года сюды прыйшлі немцы. Часткова яны паўзрывалі гэтыя ўмацаванні здесь, і таксама пацярпеў і гэты схрон. У 60-е гады 20-го стагоддзя яго выкарыстоўвала мясцовая грамадзянская абарона, ну а цяпер вось так шыкоўна гэты дак музеіфікаваны. Працягваем сваё падарожжа па Находзе, і вось што самае цікавае, гэта тое, што здесь усе гэтыя фартыфікацыйныя аб'екты пазначаны вось такімі шыльдамі інфармацыйнымі. І вельмі надо быць полным ідыётам, каб не знайсці гэтыя цікавыя аб'екты, якія знаходзяцца, ну вось, раскіданы па ўсім гэтым горадзе, мястэчку. І вось насамрэч гэта досыць добры момант для Беларусі, каб вось пазначыць, напрыклад, гісторыю таго, як абараняліся тыя ці іншыя кропкі, напрыклад, мінскага ўмацаванага раёна, а таксама пазначыць гісторыю вось баёў ці там рэгіёна гэтага ў міжваенны час, каб людзі прыехалі і проста нават выпадкова, не шукаючы там, напрыклад, гэты дак, убачылі гэтую інфармацыю і пажадалі якраз падысці, прачытаць, даведацца гэтую гісторыю Беларусі. А мы пакуль даведаемся гісторыю якраз міжваеннай Чэхаславакіі і то, як Чэхаславакія рыхтавалася змагацца супраць нацыстаў тут у Находзе. Ой, шановныя сябры, тут трохі паблукалі мы, прайшліся, і бачыце, тут таксама ёсць ось такая інфармацыя. Чыруб Бжезінка, і вось прайсці наперад і трошкі збочыць. Будзем шукаць, будзем ісці. І знойдзем. Ось, бачыце, яблочко ляжыць. А тут апынулася, што ёсць яблонька. Ідзем у доброму кірунку. Я разумею, чаму даваенныя жаўнеры былі худенькімі. Бо тут трэба вось такія горкі браць і ісці ўвесь час. Фух. Але мы возьмем іх. Ось, сябры, мы адтуль прыйшлі. І тут яшчэ няма гэтага схрону. Есть вот только познака, что ісці трэба налево. И мы пойдем наперед у пошуках истории. Ой, шановные сябры, мы оттуда вот и шли. Шли. А вон там наш объект. Бжезинка. Мы туда дойдем. Вот. Черговая информация про умацаванне тут. И вот бачим. Так выглядали гэтыя умацаванні у 30-е гады. Ось бачым, як выглядала умацаваная пазіцыя. Ось бачыце, там гэты кулямётны дак Бжезінка. І выглядае ён як з камп'ютарнай гульні. І камп'ютарная гульня зроблена з яго. Battlefield 5 Терральер раздзел. Толькі там былі нямецкія, а здесь чэхаславацкія умацаванні. Ой, шановныя сябры, такая прыгажосць. Наход, а тут чарговая агнявая кропка чэхаславацкіх войскаў. Ось так. Ось бачыце, шановныя сябры, тут замантавана гармата Шкода 47 мм. Зараз мы яго ўбачым. Гэта лепшы чэхаславацкі дак, які захаваўся ўвогуле у лепшым стане здесь. Вось он. Ну вот, шановные сябры, мы находимся у казарме. Здесь 12 как раз гэтых нар на 12 чалавек. І ўвогуле тут залога гэтая была, ці гарнізон гэтай агнявой кропкі, якая, паўтаруся, складалася не толькі з кулямётаў, але і гармат. 32 чалавекі. Ну і бачым тут
Якраз гэтыя жаўнеры адпачывалі, тут вельмі цяжка убачыць нешта, але ж ёсць такое. Окей. Угу. Ось так. Працавала. Гэта ахладальная сістэма. Идем. Ох, якое памяшканне моцнае. Ну. А гэта нагадвае нашыя палкапанеры, напрыклад, 07 у крылаўскіх лясах. Такія ж таксама канструкцыі там часткова захаваліся. Ну і вось, там запусцілі фільтры. Ачышчэнне. Вось адсюль ідзе паветра. Фильтры оригинальные. Бачите, здесь как раз приймали всю информацию. Здесь радиостанция стоит. И вот радиорубка такая. Ну, бачим, добра она была захована, и добра была тут насамрэч на самом низе, на другим поверсе знаходится. Бачим, еще одна казарма для жаўнера. Ось тут вот так само бачим каску и удвоена. Ой, шановні сябры, бачите, тут якраз два туалеты. Можете себе уявить, внутри даху знаходится якраз туалеты, где можно спокойно находиться. И бачите, як добра это все отреставровали. Бачите, тут можно включить и вось вода бежит. Тут нават водопровод еще зробили. Малайцы, просто малайцы. Ну и бачите, этот человек якраз был командиром этого полкапанера. Ведь бачите, здесь перископ находится, а тут выкидывать гранаты. Глядите, ось тут такий бронеколпак. Ось он тут, о, який великий, бачите, конструкція справді досить моцна. Який весь дах этой типа полкапанера. Бачите, ось этот кулемет оригинальный. Это чехословацкий кулемет. Ось так отождествлялся огонь, такая расширка, великая конструкция достаткова, бачим тут ось, и так само тут есть навод ось прицел, перископ, бачите, ось такая конструкция. Ось, шановні сябры, в руках знакомитая зброювка чеська, это легкий якраз кулемет, можна сказати, ручний кулемет, який вельми активно використовувався у тим ліку ось у чехословацьких умацаваннях. Ручний кулемет, зброя вельми необходная у довготермінових умацуваннях, як, наприклад, кулемет Дегтярева у совєтських умацуваннях, ті Браунінг УЗОР-28 у польських умацуваннях. Ось гэты знакаміты кулемет. До речі, варто сказати, що ён здымаўся так само і у фільме про Гродно. Ось якраз Гродно, там досить шмат критики наконт гэтага. Але цікавая зброя часоў Другой сусветнай вайны здесь мы убачили у находе ось в этих схронах. І ви глядите, зараз послухайте, як це пригожа гучить по-чешську. Tak tohle teda telefon, máme tady teda na ucho, tady bude toho mluvil, a nebo když si teda potřeba spojit nějak jinak, tak vlastně tady má zvukovod. Se dá na uši a může do toho mluvit. A jsem se spojil s tím zvukem. І гэта была сувязь з гэтай канструкцыяй, з гэтым бронеколпаком, які вось там мы бачили, куды мы ходили якраз. Это вось такая сувязь тут. That's fuck. І вось бачите, як она заряджалася, ось сюди вставлявся просто магазин от гэтага кулемета, і ось адбывалася просто насажэнне сюди патронов. А ось тут знаходится другі бронеколпак. Ой, бачим, закрыто. Ось, шановні сябры, ось такая ось бронезаглушка. Здесь якраз, ну, тут бачите, абразура, сюда вставлялась кулемет и стрелял. А ось гэта, она вельми тяжкая бронезаглушка. Зараз я поспробую, хотя слабо разумею, як этим користатися. Ось так. Оу,
I don't know how it's doing. І ви зараз нам покажете, як скончити цю конструкцію. Що не так вставимо може. Она тяжко становится. Ну, сейчас таки она встала. Yes, ось така бронезаглушка, ось така цікавостка. Шановні сябри, от поглядите, я спочатку не звернув увагу, ось це просто гармата, да, а тут зверху яшчэ і кулемет стоїть. Він сполучений, це якась конструкція така, справді, досить моцна і досить цікава. І от справді чехословацьке військо рихтувалося для Великої війни. Тому я і підкреслюю, що воно було підрихтоване, одно з ліпших підрихтованих військ в Європі у той час. І, на жаль, у 1938 році така трагедія з Чехословакії здалася. Ну, шановні сябри, ось такими якраз скористалися чехословацькі піхотинці. Тут якраз у гэтым супроттанковым ці гарматным паўкапанеры якраз ось гэта супроць пехоты по центру, такая картеч. Это супроттанковая. Тут нават быў выпадак, калі некалькі танкаў можна было правіць. Ось такая цікавая гісторыя і ну, ось тут бачым, все гэта прадстаўлена здесь, у гэтым цікавым музеі. Глядите, зараз ось як наш Андрей тут працує. Зараз бац, відпустив. І поглядите, сябри, їх два. Один кулемет і другий тут кулемет так само стоїть. Ось така конструкція цікава. Ну ось тут, шановні сябри, стоїть ще замінний ствол для цієї гармати. Коли перегрівалося, ось там лежать пальчатки. І можна було замінити ось цей ствол. Так от я вам скажу, сябри, що насамрэч я уражений тим, як зроблений такий музей. Досить просто, але досить цікаво. Тут велику працю зробили організатори, насамрэч, досить шмат притягнули оригінальних речей. Цікава історія. І можете собі уявити, Чехословакія у 1938-1939 году не воювала супроти німців. Але яны захавалі гэтую гісторыю міжваеннага часу і паказваюць яе выдатна проста. А нам ёсць што паказаць, тое, што было, напрыклад, баранавіцкі ўмацаваны ўчастак войска польскага ці савецкія ўмацаванні пад Менскам. І чаму гэта не паказваць? Вось гэтыя дакі не толькі лінію Сталіна, а проста кожны дак знабдзіць хаця бы дадатковым табліцай інфармацыйнай і апісаць пра тыя баі інфармацыю, каб кожны, хто праходзіць, проста меў інфармацыю, прачытаў, зацікавіўся і вывучаў сваю гісторыю. Таму варта браць прыклад вось з польскіх калег, з чэшскіх калег. Яны сапраўды робяць вялікую справу. Шановні сябры, і зноў пад горку, вернее, у горку. Там наверсе яшчэ адзін чехословацкі дак. Шановні сябры, подходим до чарговой чехословацкой огневой кропки в самых горах. Вот. Такая вот цікавостка. Так само зорваний, але частково заховався. Ну, шановні сябри, ми у третій огневій кропці. Вона досить велика, ми поспробуємо вельми хутенько її поглядіти і ось вивчити цю всю цікаву історію. Історію чехословацької фортифікації. Ось, шановні сябри, історія фортифікації. Тут показано, як будувалися ці умацування. Ось, бачите, який великий схрон був ось тут. І тут ось навіть гроші показані довоєнні чехословацькі. Ось різні конструкції. І ось бачимо, як виглядали жовніри чехословацькі. Ось така реч цікава. Ось ми зайшли сюди, і тут, бачите, на стіні здимки різних чехословацьких умацувань. Это уникальное место, сюда варто приехать, варто это поглядеть и варто это все вывучать.
Ось, глядзіце, шановныя сябры, ось такі фартыфікацыйны знак міжваеннай Чэхаславакіі тут побач з гэтым якраз дакам. Зразумела, гэта не знаходка, але ж гэта цікавы сувенір, які можна вось тут прыдбаць. Прыязджайце, глядзіце, вы. Вельмі важна разумець, што такім сапраўдным заснавальнікам фартыфікацыйнай моды ў 30-е гады былі якраз французы. І лінія Мажино стала такім узорам гэтай фартыфікацыі міжваеннай. Справа ў тым, што ў 30-е гады Францыю наведвалі, напрыклад, польскія фартыфікатары і, напрыклад, афіцэры, якія працавалі ў тым ліку пад Баранавічамі, у тым ліку на Палесе. І іх цікавіла, дарэчы, гісторыя менавіта вось таго, як будаваць добрыя фартыфікацыйныя пабудовы там, на мяжы з БССР і з Савецкім Саюзам. Аднак, калі палякі адразу адмаўляліся ад будаўніцтва вялікіх умацаванняў, то чэхі пайшлі па іншым шляху. А вось у сваю чаргу чэхаславацкія вайсковыя інжынеры, яны якраз пайшлі па шляху французаў і сталі ствараць вось такія вялікія фортзбудаванні, лічачы, што яны здолеюць затрымаць ворага. Але у момант, у сітуацыі, калі германцы ўжо выпрацавалі тактыку бліцкрыга, нават такія вялікія фортзбудаванні не маглі затрымаць ворага. Такая гісторыя. Тут, зусім побач ад Вроцлава, недалёка, унікальная фартыфікацыйная спадчына даваеннай Чэхаславакіі на даваеннай мяжы паміж Трэцім рэйхам і Чэхаславацкай рэспублікай. Сюды варта прыехаць. Гэта горад-наход. Мы ўбачылі всяго толькі 3 агнявыя кропкі, але яны музіфікаваны і зроблены вельмі класна. Гэта варта ўбачыць уласнымі вачыма, каб вывучыць гісторыю міжваеннага 20-годдзя, каб вывучыць тое, як чэхаславацкія фартыфікатары вучыліся будаваць, ствараць гэтыя ўмацаванні, але гэта варта дзеля таго, каб і ў нас у Беларусі таксама вось дадаваць гэтую гісторыю, каб рабіць гісторыю, напрыклад, мінскага ўмацаванага раёна ці мазырскага ўмацаванага раёна больш зразумелай і больш блізкай, каб грамадства ведала гісторыю гераічнай абароны 1941 года, каб грамадства ведала і трагедыю верасня 1939 года, каб прыязджалі пад Баранавічы і глядзелі гэтыя ўмацаванні польскія і дакладна ведалі, адкуль яны ўзяліся. Бо тут таксама варта ўзгадаць і бітву пад Баранавічамі 1916 года. Ставьте лайки, калі вам спадабалася, подписывайтесь на гісторыю побач і вывучайце гэтую гісторыю, гісторыю вельмі цікавую, гісторыю нашай часткі Европы, гісторыю Беларусі, про якую доўгі час не ўзгадывалі. А я буду працягваць сваю працу гісторыка вашых гарменнікаў.